Прывітанне, даражэнькія. У варшаўскім раёне Садыба можна ўбачыць вось такі незвычайны паравоз. Гэта ўзгадка пра існаваўшую з 1891 да 1971 года так званай калейкі Віляновскай, чыгункі Віляновскай, якая ішла ад цяперашняга пляца ў Лілюбельскай у бок Вілянова. І праходзіла яна па цяперашнім вуліцам Бельведэрская, Яна III Сабескага, Павсінскай і Вяртнічай. Ініцыятыва Генрыха Гуса і Віктара Магнуса была паспяховай. Спачатку пасажыраў і грузы перавозілі на коннай цягі, а з 1896 пачалі выкарыстоўваць паравозы. Для гэтай чыгункі былі пабудаваны вакзалы, 3 з якіх у Вілянове, Кларысеве і Скалімаве захаваліся да нашага часу. Ну а нашчадкамі гэтай чыгункі стаў трамвай, віляноўскую лінію якога аднавілі толькі ў мінулым годзе.